Да перавыбараў Лукашэнкі застаецца яшчэ больш за месяц, а ў Беларусі ўжо амаль 2 дзясяткі палітвязняў. Пры гэтым большасць з іх былі кінутыя за краты па сфабрыкаваных палітычных справах усяго толькі цягам 2 апошніх месяцаў. Лічбы маглі быць яшчэ горшыя, калі б частка актывістаў не перайшла па сутнасці на нелегальнае становішча, пазбягаючы гэткім чынам амаль 100% гарантаваных арыштаў. Не таму, што яны нешта там зрабілі, а папросту таму, што яны ёсць. У спісах палітвязняў палітыкі, бізнэсоўцы, блогеры, актывісты і нават звычайныя грамадзяне. Гэткае адчуванне, што ўлады намагаюцца забіць адразу 2 зайцаў. Па-першае, запалохаць зноўку грамадства, якое толькі-толькі абуджаецца, і па-другое, панабіраць як мага больш закладнікаў для будучага гандлю з захадам. Адпрацаваная гадамі схема. Вы даеце нам новыя крэдыты, здымаеце санкцыі, а мы вызваляем палітвязняў. А потым набіраем новых і зноўку абменьваем іх на чарговыя нейкія там плюшкі. І гэтак далей, і зноўку, і зноўку. І што гэта, калі не тэрарызм на дзяржаўным узроўні? Ну а што вы хацелі? Эканоміка разваленая, Пуцін больш цалавацца не хоча, а новыя боінгі і рэзідэнцыі бясплатныя не бываюць. Ну і сілавікоў таксама ж карміць трэба, а то вунь некаторыя ўжо нехце пачалі зліваць фотаздымкі са словамі салідарнасці з народам. Дык як жа перамагчы тэрарыста? Па-першае, аніякіх саступак, аніякіх гульняў у рэферэндум, галасы на якіх будзе лічыць усё тая ж баршчыварка. Аніякіх абяцанняў дараваць грахі і дазволіць пакінуць сабе ўсё скрадзенае ў народа. Аніякіх просьбаў сысці на пенсію альбо з'ехаць у Дубаі. Хочаш застацца жывы? Папросту сидзі па-добраму, тады цябе чакае справядлівы суд і турма. Ну а калі не хочаш, ну што ж, тады сам вінаваты. Вось і ўсе перамовы. Зрэшты, тое ж самае тычыцца і сілавікоў, і суддзяў, і ўсіх іншых чыноўнікаў. Усе дарослыя людзі ўсё усведамляюць. Не ўдзельнічайце ў злачынствах. Не служыце тэрарысту, служыце народу. І вам абавязкова знойдзецца месца ў новай Беларусі, якую нам усім разам адбудоўваць. У нас, як і ў вас, таксама ёсць крэдыты, таксама ёсць сем'і, якія трэба карміць, таксама ёсць праца, якую не хацелася б страціць. Усё, як і ў вас. Выбар за вамі. Я жонка Паўла Северынца, якога ўжо 18 сутак ні за што трымаюць у нечалавечых умовах у карцеры на Акрэсціна. Звяртаюся да супрацоўнікаў міліцыі, судоў, ізалятараў і міністэрстваў. Я ўсё яшчэ веру, што сярод вас таксама ёсць сумленныя людзі. Я бачу, як вы апускаеце вочы на незаконных судах. Бачу, як у вас дрыжаць рукі, калі прыносіш вам падаваць скаргу. Я бачу на вашых пальцах заручальныя пярсцёнкі. Это значыць, дома вас таксама чакае сям'я. І я ўпэўнена, што для сваіх жонак і дзяцей вы хацелі б быць прыкладам. Я хачу сказаць, дзе б вы не працавалі, спосаб застацца чалавекам ёсць заўсёды. Можна занесці асуджанаму ў карцер бутэльку вады. Можна не выганяць родных з залі суда. Можна адпраўляць сфабрыкаваную справу на дапрацоўку. Можна прамаўчаць, адвярнуцца, звольніцца альбо захварэць. Вы частка страшнай сістэмы, і ў тым ліку, дзякуючы вам, яна спраўна працуе. Улада робіць беззаконне вашымі рукамі. Катуе людзей па карцерах, саджае невінаватых на суткі, хапае людзей на вуліцы, ні за што выпісвае штрафы. І ўсё гэта робіцца вашымі рукамі. Скажыце, вам гэта трэба? Гэта трэба вашым сем'ям? Гэта трэба вашым дзецям? Нягодны ўчынак нельга апраўдаць загадам. І лжэсведчанне, хлусня, катаванне і збіццё невінаватых людзей – гэта жудасныя ўчынкі, не вартыя ні сапраўдных мужчын, ні жанчын. Вы цудоўна ведаеце, што людзі, якія зараз выходзяць на вуліцы, гэта не жулікі і не бандыты.
Мы сумленныя, разумныя, адукаваныя людзі, у якіх забралі права выбіраць. І мы не хочам баяцца. Мы не хочам баяцца, што за адно наша меркаванне ў нас могуць забраць дзяцей. Мы не хочам месяцамі чакаць сваіх мужоў, сутак і турмаў. Мы не хочам цярпець адусюль недагаворкі і здзекі. Мы вельмі хочам траціць свае сілы на іншае. І мы просім вас, не бойцеся. У вас яшчэ ёсць шанец застацца людзямі. Проста станьце з намі ў адзін шэраг. Будзьце ўпэўненыя, людзі вас не пакінуць. І не думайце, што ад вас нічога не залежыць. Зараз час, калі ад кожнага беларуса залежыць усё. Ну і па скрыптум. Адной з галоўных палітычных прычынаў тэрарызму адмыслоўцы называюць палітычную нестабільнасць. А сярод эканамічных і сацыяльных прычынаў называюць найперш нізкі ўзровень жыцця. У Беларусі ўсе гэтыя прычыны звязаныя з адным чалавекам. Тым самым, які яшчэ нядаўна пагражаў усіх нас расстраляць. Тым самым, пры якім былі забітыя ягоныя палітычныя апаненты. Тым самым, пры якім у Беларусі пачалі адбывацца тэракты. Вось ён, корань усіх нашых бедаў.